Добрый дзень, браты і сёстры. Сёння я вам распавяду вось пра гэтую раслінку спарыж. Большасць людзей яе добра ведаюць, яна яшчэ называецца гусіная траўка і вельмі часта расце на старых сялянскіх дварах, таму што вельмі добра расце на пясчанай глебе, нават на такой камяністай, на якой больш нічога не расце. Літаральна можа расці на жвіры. Збіраецца гэтая зёлка надземная яе частка падчас цвіцення. Вось тут вы бачыце маленькія такія беленькія кветачкі у яе. І перад сушкай варта яе памыць і парэзаць на дробныя часткі. Па-першае, каб палота не заставалася на ёй, не хрусцела на зубах потым. Па-другое, яна не будзе церушыцца, таму трэба памыць і парэзаць. Лекавыя ўласцівасці гэтай простай зёлкі вельмі шырокія, нават за гэты ролик я вам усе іх не распавяду. Я думаю, што я зраблю потым паўнавартасную, можна сказаць, гутарку па гэтай расліне. Яе настой можа выкарыстоўвацца як пры хранічных бранхітах, захворваннях лёгкіх, вельмі добра будзе падтрымліваць стан лёгкіх, і пры захворваннях жэлудачна-кішэчнага тракта. Ён паляпшае усмоктванне, спыняе крывацёкі, калі такія ёсць, і абвалоквае і здымае боль пры гастрытах і пры запаленнях кішэчніка. Расліна цалкам не таксічная, таму можа выкарыстоўвацца рэгулярна, без асаблівых перапынкаў пры хранічных захворваннях. Акрамя таго, спарыж умацоўвае сценку сасудаў, што вельмі важна не толькі пры сардэчна-сасудзістых захворваннях, але таксама і пры вірусных захворваннях, асабліва сучасных праблемных захворваннях, там, дзе пашкоджваецца сценка сасудаў з-за аксідатыўнага працэса. Але ёсць і супрацьпаказанні. Спарыж супрацьпаказаны пры цяжарнасці, таму што стымулюе радавую дзейнасць. Адпаведна, пры цяжарнасці гэта не варта рабіць. Выкідыш. І ў бліжэйшы час я планую зрабіць больш грунтоўную лекцыю ці гутарку па уласцівасцях спарыша, як яго правільна выкарыстоўваць, таму падпісвайцеся на канал і нажимайце на званочак, каб не прапусціць новых відэа. Таксама вы можете напісаць у каментары, якую яшчэ зёлку вы б хацелі убачыць на гэтым канале і пачуць пра яе карысныя лекавыя уласцівасці.